Летась у спіс традицій, яких я надто охоче придумляць, дадалася ще одна. У нашым сямейным календары пазначыў яе як вёслы мае, а прысвяціў аднайменнаму вершу Уладзімірам Караткевіча, на які яшчэ і песня цудоўная ёсць. Так супала, што сплынаў я год назад па рэчцы, напяваў матыў, мармытаў верш і раптам даведаўся, што гэта быў дзень народзінаў Караткевіча. Так і вырашыў 26 лістапада я на рэчцы, я на вёслах. Хаця сёлета абаронкі як толькі не адгаворвалі мяне. І спраў шмат, і надвор'е змянілася неўспрыяльны для рыбалоўлі на драпежніка бок, але вырашыў, што парушаць найноўшую традыцыю нельга. Таму напрыдумляў да халеры ўсяго і пацягнуў нашу сябрыну на рэчку. Жонку з гадаванцамі, каб мяне праводзіць, сябе, каб паспрабаваць хоць штосьці паспець з напланаванага. Неўзабаве высветлілася, што забыўся самаробнае прыстасаванне для падводнай здымкі. Ну і добра, мінус адна справа. Хутка вырашыў і другую, запісалі агляд прынады, якая надоечы добра спрацавала. Засталіся яшчэ некалькі спраў непасрэдна падчас сплаву. Гледзячы на гадзіннік, на якім было ажно 14 гадзін, падумаў, што збіранне смачнай падмёрзлай каліны варта выкрасліць з умоўнай цыдулкі. Пакуліка агоўтаўся ва ўмовах ветру супраць плыні і зіходкага сонца ўваччу, засталіся два асноўныя пункты. Запісаць верш і праверыць некалькі рачных ям, якія я, дарэчы, прызвычаюся называць буктамі. Падгледзеў, здаецца, у коласа, а потым успомніў, што і раней дзесьці чуў. Так і чаргаваў. Слупок верша тузін закідаў на прыгледжанай бухтачке. Слупоў, праўда, у вершы пра вёслы ўсяго 3, а бухтачак тых мінімум 5. А ёсць яшчэ і другарадныя, дзе дзяўбуноў даўно не азначаў, але карцела іх праверыць. Каб не марнавацца на сумнеўных ямках, стоячы на якары, праходзіў іх па плыні, кідаючы па баках гумку, прыдатную, як меркаваў, да раўнамернай праводкі. Раптам гляджу і да прывабнай бухты доплыў. Не вымотваючы прынаду, адной рукой кідаю якар і адчуваю, як нехта штурхае вудзільна, а потым як тузанія. Апынулася такое: шчупак схапіў гумку, калі я прыпыніў яе рух. Вось гэта цікавая паклёўка. З наступным закідам была яшчэ адна, але шчупак сышоў. У выніку назбіраў я да сутоння добры спіс адметных дзяўбуноў, самыя запамінальныя з якіх былі апошнія. Адзін прынёс мажнага акуня, другі нічога не прынёс, бо вялікі шчупак ніяк не хацеў падплываць да чоўна, як я яго не ўгаворваў, так і ўцёк непабачаны. Шкада, канешне, але гэты выпадак яшчэ больш умацаваў веру ў магчымасці зазімка. Таму спінінгавыя прыгоды працягваюцца. Вёслы, вёслы мае, вёслы, вёслы мае, вёслы, вёслы